Прывітанне, гэта Максім з падкаста «Зроблена ў Польшчы», гэта новы выпуск. Гэта запіс сустрэчы ў Лодзі, якая адбылася яшчэ перад прэзідэнцкімі выбарамі. Гэта сесія, пытанні і адказы. З ёй вы даведаецеся, чаму Шыман Галоўнік — гэта сын мамінай сяброўкі, як беларусы могуць уплываць на польскую палітыку і чаму левыя выбаршчыкі не галасуюць на левых кандыдатаў. Гэта падкаст «Зроблена ў Польшчы», з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Спачатку мы пачнем з пытанняў, якія даслалі ў форме. Дарэчы, а раскажыце, хто ўвогуле хоча задаць пытанні? Колькі іх? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер! Вы молодцы. Вельмі круто. Тады пакуль што зафіксуйце іх. У нас было 4 пытання, ну, там 3 з паловай, якія даслалі праз форму. Дзякуй тым, хто гэта зрабіў. І першае пытанне задае Уладзіслаў. Якім чынам беларусы ў Польшчы без грамадзянства, толькі ёсць карта пабыту, дарэчы, я мог задаць такое пытанне, могуць уплываць на польскую палітыку? Напрыклад, па пытанню адмены забароны аборту. Окей. Ну, канешне, уплыў вельмі моцна абмежаваны, бо мы ўсе разумеем, што галасаваць без грамадзянства нельга. Вось, і уступіць у партыю таксама нельга. Але, напрыклад, па некаторых пытаннях, як тут тая самая справа з абортамі, ёсць вельмі шмат NGO, так, то бок недзяржаўныя арганізацыі, якія вельмі моцна сядзяць у гэтай тэме, якія кантактуюцца з палітыкамі і якія маюць уплыў на палітыку, на палітыкаў і на палітыку агулам, так. І вось менавіта ў NGO-сы нішто не замінае уступіць. Вось, і такім чынам можна, прынамсі, нешта рабіць. Хадзіць на маніфестацыі таксама. Гэта таксама не забаронена. Окей. Наступнае пытанне, яно даволі так это шырока сфармуляванае, але мне вельмі падабаюцца фармулёўкі. Я буду перакладаць на ляту, але я не вельмі добра ведаю біяграфію Шымана Галоўніка. І, напэўна, праз гэта мне кожны раз здзіўляе, калі вы ў падкасці кажаце пра яго як пра яркага аратара, былога шоумена, вядоўцу і опытнага палітыка. Чалавека, амаль не трэцяга чалавека ў краіне, што гучыць проста як бінга-набор для супергероя і сына мамінай сяброўкі. Чалавек, жыццё якога цягне на сюжэт для фільма. А яму яшчэ няма 50. Тут узгадваецца прыклады Зяленскага і Рэйгана, і пры гэтым мы адразу кажам, што яго нізкі рэйтынг і невялікія шансы на добры вынік. Як з такой шыкоўнай біяграфіяй і рэсурсамі можна дакаціцца да такіх рэйтынгаў? Рэсурсы ў яго насамрэч не такія шыкоўныя, так, бо у яго няма, перадусім, ён чалавек звонку, так, то бок ён, ведаеце, вось, калі б ён гадоў 10 таму уступіў, напрыклад, у, там, не ведаю, грамадзянскую кааліцыю, ці ў той жа Права і справядлівасць, у нейкую проста ўжо буйную існуючую партыю, шансаў у яго было б больш. Ось, але ён пайшоў па шляху, які ў Польшчы рэдка працуе у доўгай перспектыве, так? Бо ён пачаў ствараць свой уласны рух. Свой уласны рух, дзе нават у назве партыі, спачатку гэта быў рух Шымана Галоўніка. Такі вельмі персаналістскі, створаны менавіта пад яго. Такіх прыкладаў было шмат. Быў і ёсць дагэтуль такі дэпутат Павел Кукіс, які ў 15-м годзе здабыў 21% падчас прэзідэнцкіх выбараў і пасля стварыў партыю, якая называлася Кукіс-15. То бок дагэтуль яшчэ быў рух Палікота, вось гэта той чалавек, былы член платформы, якога арыштавалі, які свіную галаву прынёс калісьці на прэс-канферэнцыю. Такі польскі Жыріноўскі, толькі ў ліберальным накірунку, скажем так. Чалавек, які рабіў хэпінінгі ўвесь час. Вось. Карацей, Польшча 2050 гэта такі штучны твор, які створаны, па-першае, гэта павінна было быць чымсьці абсалютна новым, так? Але калі мы паглядзім на членаў ягонай партыі, гэта былыя палітыкі іншых партый. То бок ён пазбіраў вось людзей, якія выпалі за борт, так? І ён на сваёй лодачцы там праплываў побач, так? І пазбіраў усіх, як Дзед Мазай. І стварыў уласную партыю. Няма партыйных структур, няма вось гэтай сілы, няма грошай. Ось, дарэчы, яму крыху выпісалі грошы ПСЛ, але іх недастаткова. Там, калі не памыляюся, там нават 1 000 000 злотых няма.
Жах. Ну гэта жах, гэта сапраўды за гэтыя грошы шмат не зробіш. Я глядзеў учора расклад сустрэчаў з Шымоном Галоўняй. У яго адна сустрэча на 2 дні. Слухай, ён сустрэўся з намі, яму больш ужо ў гэтай кампаніі нічога не трэба. Карацей, так, Шымон Галоўняй ён выстреліў вось менавіта гэтым сваім, як гэта сказаць, Шоу-эфектам. Шоу-эфектам, так, эфектам вау. Так, калі вось пачаў паседжанне новы Сейм у лістападзе 23 года, то ён выглядаў як нешта абсолютна новае, чаго вельмі даўно не было ў польскай палітыцы. Бо палітыка, яна вельмі часта нудная, а тут прыйшоў чалавек, які проста мала таго, што ўмее размаўляць, так ён умее прыгожа размаўляць, так, і ён умее прыгожа адказваць. Нават на нейкія зачэпкі, атакі іншых палітыкаў ён адказваў так, што проста гасіў іх як акурак. Вось, у яго ёсць гэты дар спалучаны з досведам, так, і я шмат разоў бачыў, як ён размаўляў, напрыклад, з палітыкамі, з журналістамі, якія яму непрыхільныя. І цягам 10 хвілін у Шымона Галоўняй атрымоўваецца гэтых журналістаў скруціць і загасіць. І яны далей проста нават самі не ведаюць, што яму адказваць. Так? Але на гэтым далеко не заедзеш. Вось. Ты можаш у нейкі момант выстреліць, але раней ці пазней людзі пачынаюць глядзець на твае дзеянні, а дзеянні Шымона Галоўняя не заўсёды выклікалі давер, скажем так. Вось, напрыклад, банальны прыклад, две рэчы. Вось, две рэчы з ягонай кар'еры маршала Сейму. Я глядзеў у прямым эфіры ў лістападзе 23 года першае паседжанне новага Сейму. І калі яго абралі, і ён увайшоў на трыбуну, узяў гэты посах, так это называецца ласка маршалкоўска, это вось атрыбут маршала Сейму. І абвесціў урбі et орбі, всем і вобац, што замаражаркі сеймовай больш не будзе. Так? І ягоныя літаральныя дзеянні ў наступныя некалькі месяцаў паказалі, што ён сам хлусіў. Сеймовая замаражарка гэта што значыць? Так, сеймовая замаражарка гэта вось калі падаецца нейкі законапраект, а маршал Сейму вырашае, ці гэта законапраект ставіць на галасаванне, так? І ёсць такі вось гэта выраз. Фактычнай замаражаркі там, канечне, няма. Так, што вось маршал Сейму мае гэтую вось моц, каб тармазіць нейкі законапраект. Ён пачаў гэта рабіць. І перадусім гэта тычылася законапраектаў па аборту. Ён перакладаў, увесь час адкладаў на пазней, і людзі пачалі траціць да яго давер. Бо ён вельмі дрэнна аблічыў, ён не прачуў свой уласны электарат. Бо сярод ягонага электарату было вельмі шмат людзей са значна больш прагрэсіўнымі поглядамі, чым ягоныя ўласныя погляды. Ён пра гэта забыўся. І ён, вось менавіта давер гэтых людзей страціў, здаецца, ўжо канчаткова. Карысная рэкламная паўза. Іншых у нас і няма. Калі вы жадаеце хутка і якасна падрыхтавацца да дзяржаўнага іспыту па польскай мове на ўзроўні B1, запрашаем на інтэнсіў ад школы «Польскі на так». Яго вядзе выкладчыца-экзаменатар пані Дамініка. Яна сама прымае гэты экзамен і ведае, як усё працуе знутры. З ёй вы не толькі паўторыце неабходныя тэмы, але даведаецеся пра асаблівасці экзамена, якія дапамогуць набраць больш балаў. Інтэнсіў пачынаецца 6 кастрычніка, заняткі праходзяць 3 разы на тыдзень у фармаце онлайн. Запіс на інтэнсіў праз Тэлеграм па спасылцы ў апісанні. І не забывайце пра промакод «Зроблена». Зніжка 15%. Глядзім далей. Што можа зрабіць прэзідэнт, каб выканаць усе абяцанні, які не буду перафразаваць? Які ў яго ўвогуле ёсць паўнамоцтвы? Да, што ён можа? Амаль што нічога. Не, насамрэч, пытанне насамрэч вельмі добрае. Вось у польскай палітычнай сістэме, дзякуючы таму, што пакінулі увогуле магчымасць выбіраць прэзідэнта падчас прамых выбараў, так, пераўтварылі гэтыя выбары у такое спаборніцтва такіх абяцанак, якія ўвогуле без пакрыцця, насамрэч. Так, бо я сам таксама і ў падкасці казаў парочку разоў, што такое адчуванне, што мы выбіраем не прэзідэнта, а прэм'ера. Бо у прэзідэнта фактычна паўнамоцтвы не такія вялікія. У яго ёсць вета, канешне. Ён таксама можа скіраваць закон у Канстытуцыйны трыбунал, ось які у дадзены момант прызнаецца пісам, але не прызнаецца платформай. Вось, ну, гэта вось вяртанне да таго, што ўсё падзеленае на два ў Польшчы, і з гэтым трэба нешта рабіць. Але ў яго ёсць парачка рэчаў, дзе ён можа мець нейкі ўплыў. Па-першае, у яго ёсць уставадаўчая ініцыятыва, так, то бок ён можа падаць законапраект у Сейм,
Это першае. Па-другое, ёсць яшчэ такі орган, ён, скажем так, ну, ён прапісаны ў Канстытуцыі, ён называецца Рада Габінетова. То бок прэзідэнт можа склікаць паседжанне Рады міністраў на чале з прэзідэнтам. То бок усе міністры прыязджаюць і садзяцца як падчас паседжання Рады міністраў, і ў прэзідыуме сядзяць прэзідэнт і прэм'ер і абмяркоўваюць бягучыя справы, што ўрад збіраецца рабіць і гэтак далей. Канечне, тут у Польшчы прэзідэнт не можа дыктаваць сваю волю, але прынамсі кансультаваць, даваць намёк, што давайте вось зробім вось так. Тут я не падпішу. А вось калі вы тут, скажем так, косачку паставіце вось у гэтым месцы, тады я падпішу. Карацей, вось такога плану ўплыў у яго ёсць. То бок, можа, акрамя гэтага, выканаўчай улады ў Польшчы ў прэзідэнта амаль што няма. То бок, ён раздае парады? І што яшчэ? І вета. Падпісвае, не падпісвае дакументы, то бок законапраекты, накіроўвае Канстытуцыйны трыбунал, пагаджаецца на вызначэнне, напрыклад, амбасадараў, і, канечне, ён яшчэ верхоўны галоўнакамандуючы. Лепш гэта не спатрэбілася, але... Насамрэч, з тых абяцанняў, якія мы чуем ад розных кандыдатаў, то калі я чую, што прэзідэнт панізіць рахункі за электрычнасць на 30%, то мне робіцца смешна, ці калі нейкі кандыдат прапануе збудаваць нейкую дарогу, мне таксама смешна, бо прэзідэнт у гэтым насамрэч абсалютна нічога не можа. А ў будове дарог больш панаўства маюць самажонды, то бок муніцыпалітэты, чым урад нават. Таму ось так. У Румыніі сталася так, што па пытаннях усіх было па 20%, здарыліся выбары, і кансерватыўны кандыдат набраў 40%, все ў шоку, як так атрымалася. Ці можа адбыцца такое ў Польшчы, што у пытанні такая ж адно, а потым галасуеш інакш? Канечне, ніхто не правярае, за каго-то фактычна прагаласаваў. І заўсёды ёсць пэўны адсотак. Там, ведаеш, нават праблемы больш не ў тых людзях, якія кажуць неправду, а ў тых людзях, якія проста адмаўляюцца адказваць на пытанне. Калі я добра памятаю, бо я не асабліва сачу за румынскімі выбарамі, мне гэта не настолькі цікава. Тут бы з польскімі разабрацца. Але, наколькі я памятаю, там даходзіла до 40%, здаецца, людзей, якія адмовіліся адказваць на пытанне пры экзіт-полах. І тут хаваўся электарат менавіта гэтага. Тут нават не тое, каб прагаласавалі за яго правыя выбаршчыкі, тут хутчэй такое галасаванне пратэсту супраць усёй эліты палітычнай. Усіх дастала усё, што адбываецца ў Румыніі, і яны пайшлі прагаласавалі за яго, і яны хаваліся менавіта ў гэтым схаваным электараце. Дарэчы, у Польшчы менавіта такой розніцы амаль што немагчыма. Сітуацыя зусім іншая. Але вельмі часта права і справядлівасць недашацаваная ў апытаннях, і пасля ў выбарах атрымоўваецца, што ў іх на 1-2% больш. І, дарэчы, калі мы бачым некаторыя пытанні, дзе, напрыклад, паказваюць, што там Рафал Часкоўскі 35%, там і Карл Навроцкі 20%. Не. У Карла Навроцкага будзе недзе пасярэдзіне гэтай розніцы, бо ёсць вялікая частка так званых нездацыдаваных. То есть людзі, якія сказалі, што яны нібыта яшчэ не ведаюць, але там часцей за ўсё хаваецца электарат права і справядлівасці. А ім што, сорамна адказваць, што яны за ПіС будуць галасаваць? Па-першае, не, серьезно, ёсць людзі, якім сорамна. Не толькі за ПіС, увогуле. Часам людзі фактычна саромеюцца сваіх поглядаў. Я сам асабіста ведаю прыклады, напрыклад, людзей, які жывуць у падкарпацкім ваеводстве, дзе проста у вёсцы, напрыклад, абсолютна ўсе за права і справядлівасць. Абсолютна. І ёсць домік Астерікса і Абелікса, дзе сядзяць людзі, дзе жывуць людзі, якія галасуюць на левіцу, или на платформу, і ім нават сорамна прызнацца у сваім асяроддзі, сваім суседзям, бо іх заплююць проста, насамрэч. Тому так. Окей, дзякуй за пытанне. Чаму польскія левыя не галасуюць за польскіх левых, а галасуюць на Часкоўскага, які не такі ўжо левы? Не, Часкоўскі левы. Слухай, я дадам, дарэчы, яшчэ раз дзякуй за пытанне. У светапоглядзе ён левы. Што пра нешта такое казала Магдалена Беят у чорнай сустрэчы. Ёй задалі такое пытанне. Я памятаю, падышоў хлопец, які задаў ёй пытанне, якое гучало наступным чынам, што спадарня Магда, я з вамі абсалютна згодны, калі гаворка пра светапогляд, але я прадпрымальнік, і у эканамічнай частцы я з вамі не згодны абсалютна. І як вы там пераканаеце мяне, каб я за вас галасаваў? Окей.
На гэта адказал самабед. Адказвай на наше пытанне. Добре. З левымі агулам у Польшчы вялікая праблема у сэнсе з левымі партыямі. Яны не выклікаюць даверу у выбаршчыкаў, якія патэнцыйна могуць быць левымі. Гэта па-першае. Бо у левіцы, вось у новай левіцы, сярод якой быў Владзімір Чужасты, цягам апошняга года вельмі шмат было скандалаў у іх, напрыклад, так? І левым выбаршчыкам гэта таксама абсалютна не падабаецца, я ўпэўнены. Плюс да таго яшчэ ёсць праблема з іхняй праграмай, так? Вось мы таксама ў падкасці расказвалі, што іх частку пастулатаў светапоглядавых, то бок аборты, напрыклад, справы меншасцяў, у іх скрала платформа. Ось, просто пахабна скрала і пачала выкарыстоўваць. І пачала дрыфаваць у левы бок. У той жа час, напрыклад, пастулаты эканамічныя увогуле поўнасцю скрала права і справядлівасць. То бок пасобе, падтрымка сямей, там пенсіі, гэта там 13-14, так? То бок фактычна сярод польскага грамадства вельмі шмат людзей, якіх можна назваць левакамі. Вот, ну, прынамсі, прынамсі вось у гэтай эканамічнай частцы. Проста яны ўсе разбежаліся па іншых кандыдатах, іншых партыях, так? А што тычыцца правых кандыдатаў, то у Славоміра Мэнсона, напрыклад, у яго сярод кандыдатаў не тое, каб вельмі правыя людзі. Калі паразмаўляць з патэнцыйнымі выбаршчыкамі Славоміра Мэнсона, нават у нас у каментарах я бачыў. Вось нехта напісаў, што вось будзе галасаваць на Славоміра Мэнсона, окей. Вельмі добра, што ў нас плюралізм і кожны можа выбіраць. Але не пагаджаецца ўвогуле са светапоглядам, але вось для гэтага чалавека важнае лібертарыянства. Так? То бок сярод выбаршчыкаў Славоміра Мэнсона насамрэч вельмі шмат людзей, якія ўвогуле па сваёй натуры ліберальныя. Ім увогуле не падабаецца вось гэтая частка, якая звязаная з такім ультракансерватызмам, каталіцкім. Гэта ўсё іх не цікавіць. Іх цікавіць падатачкі. Таму так. ЗУС не такі ўжо падатачак. Ты видзеў памер? Ну, я 3000 плачу. Ну, окей. Усё ж такі, калі вельмі тэзісна, што не так з левымі кандыдатамі? Ці з выбаршчыкамі, не ведаю. Усё не так з левымі кандыдатамі, з левымі партыямі, бо левыя партыі ў Польшчы проста самі сябе знішчылі, гэта па-першае, растрацілі ўсю сваю падтрымку, ўсю сваю ідэалогію. 25 гадоў таму Польшай кіравалі левыя. Так? То бок быў прэзідэнт Александр Кваснеўскі, які дагэтуль две кадэнцыі прывёў Польшчу ў НАТО, прывёў Польшчу ў Еўрапейскі Саюз, ну, прынамсі там, ну так, ён до 2005 года быў. Ось. І таксама ўрад быў левы, быў Лешак Міллер, так, СЛД, то бок Союз левіца-дэмакратычнай, была кіруючай партыяй. Ось. Але пасля гэтага яны проста полностью растрацілі ўсю сваю падтрымку. Было шмат скандалаў, было шмат карупцыі. І вось на фоне таго, як рассыпалася ўвогуле СЛД, паўсталі две новыя партыі. Права і справядлівасць і платформа. Вось. І з гэтага моманту вось гэтыя две партыі яны проста здамінавалі абсалютна ўсю палітычную сцэну, абсалютна выцісняюць. Знішчым. Выціснули. Выпихваючы. Красиво разумеецца. Так? Яны проста выпихнули ўсіх сваіх канкурэнтаў. Окей. Дзякуй вялікі за пытанне. Наступны чалавек. Як галасуе польская эміграцыя? Палонія. Ці ёсць нейкія паттерны, не ведаю, можа, ад краіны да краіны адрозніваюцца? Адрозніваецца, так. Ну, перадусім, калі гаворка пра Палонію, то часцей за ўсё кажуць перадусім пра амерыканскую Палонію, так? Вось там, бо там жыве 10 мільёнаў чалавек палякаў і польскага паходжання. Канечне, ну, не ўсе яны польскія грамадзяне, бо гэта ўжо часта нашчадкі людзей, якія там 100 гадоў таму пераехалі ў ЗША. Але вось менавіта гэтая Палонія, яна вельмі кансерватыўная. Я нават ведаю людзей, якія звязаны з гэтай Палоніяй, нават сярод маіх вельмі блізкіх людзей, ёсць людзі, якіх там бабулі-дзядулі жывуць там у ЗША 50 гадоў апошніх. І яны ў сваіх поглядах затрымаліся яшчэ вось у тыя часы, калі яны пераязджалі. Гэта па-першае. Па-другое, вельмі часта гэта людзі з паўднёвых рэгіёнаў Польшчы, якія ўвогуле па сваёй сутнасці ультракансерватыўныя. То бок, ну, Падкарпаццю. Напрыклад, у падкарпацкім ваяводстве у кожнай вёсцы, здаецца, у кожным доме ёсць сваякі у ЗША. Ось.
І там дамінуе абсалютна права і справядлівасць. Там насамрэч там Рафалу Часкоўскаму няма чаго шукаць, і менавіта таму кандыдаты права і справядлівасці заўсёды ездзяць у ЗША, каб сустрэцца з гэтай Палоніяй, паказацца ёй, бо гэта дзесяткі тысяч галасоў. Так? А кандыдат ад платформы ён нават туды не паедзе, бо яму там няма чаго рабіць. Там прыйдзе 2,5 чалавекі на сустрэчу. Але калі мы перамесцімся у Европу, то тут уже ситуация іншая. Я так найбольш, конечно, ведаю ситуацию в Великобритании. И там Палонія таксама вялікая, гэта 600 тысяч чалавек прыкладна. Гэта палякі, якія маюць права голаса, конечно, не ўсе яны галасуюць, але там некалькі десяткаў тысяч, пару сотен тысяч дакладна будзе. Я чекаў, дарэчы, 2 дні таму у горадзе Нортгемптон, з якімі звязаны так даволі моцна. Падчас гэтых выбараў будзе польская камісія выбарча у польскім касцёле. На пададзеных на пазаўчора было больш за 2000 чалавек ужо зарэгістраваныя. Гэта вельмі шмат. І вяртаючыся да іх поглядаў. Іхнія погляды зусім іншыя, яны ліберальныя. Я бачыў нават апытанне, канечне, гэта было такое інтэрнэт-апытанне, так? Але там некалькі тысяч чалавек казала з брытанскай Палоніі. Там нешта каля 40% было з-за Часкоўскага, на другім месцы быў Менсон, там 16-17, здаецца. На трэцім месцы вы будзеце здзіўленыя Браун, 8-9%. Мне ввогуле насамрэч вельмі цікава, што людзі, якія самі мігранты, жывуць у іншай краіне, самі сутыкаліся, прынамсі раз у жыцці з тым, што ім хтосьці сказаў з пепчай да Польскі, так? І яны галасуюць за Брауна. А Наўродскі там, здаецца, быў на 6-м месцы. Я просто хутчэй не ведаюць, хто гэта, наколькі я разумею. Не, яны ўсе ведаюць, яны глядзяць польскае тэлебачанне, чытаюць польскія навіны, сур'ёзна. Палонія так жыве. Проста яны ім увогуле не па дарозе з менавіта правам і справядлівасцю. Дарэчы, права і справядлівасць у 2020 годзе было, яны, здаецца, увялі... у 23 годзе, калі былі выбары ў Сейм апошнія, так? Яны ўвялі тады чэпіс, то бок такі закончык, што на пералік галасоў у замежных камісіях для галасавання давалася 24 гадзіны. Калі скончваліся 24 гадзіны, выкідваліся бюлетэні. Але камісіі, я памятаю, тады нават былі публікаваны размовы з старшынямі камісіі, што яны казалі, што яны зробяць усё магчымае, каб 24 гадзіны палічыць. Калі Рафал Часкоўскі стане прэзідэнтам, ці выканае абяцанне сваёй кааліцыі 100 крокаў за 100 дзён, уже не выканае, за больш дзён. Не ведаю, аборты, звёнкі партнерскія. Можна заўсёды абнуліць і пачаць лічыць зноў, ведаеш. Як Трамп. Ва ўсходняй Еўропе ёсць традыцыя абнульвання. Ніколі не чуў. Так, окей, добра. Не, красей, па-перша, у іх будзе магчымасць, так? Магчымасць іх дакладна з'явіцца, бо іх будзе поўная ўлада. Адзінае, што ёсць канстытуцыйны трыбунал, але яны кажуць, што ён нелегальны, таму, скажем так, можна не лічыцца з ягоным меркаваннем па-іхняму. Але так, у іх будуць усе магчымасці, і мы дакладна будзем кантраляваць, бо мне таксама цікава, што яны зробяць, не зробяць, бо наабяцалі яны вельмі шмат. І вельмі добра было б іх разлічыць гэтых абяцанняў. У іх будзе 2 гады, так, да 27-го года. Гэта ў выпадку, калі яны не вядуць атомны план па тым, як правесці новыя парламенцкія выбары. Мы пра гэта казалі. Ты кажаш, што да 27-го будуць выбары парламенцкія? Нармальна павінна быць у 27-го годзе. Так, у восень 27-го года, то бок праз 2,5 гады. Ці яны гэта выканаюць? Па некаторых пытаннях у мяне ёсць вялікія падазрэнні, што не. Першы ключа, напрыклад, так, гэта праграма. Можна лічыць яе добрай, можна лічыць недобрай. На маёй памяці заўсёды такія праграмы прыводзілі да таго, што кватэры рабіліся яшчэ даражэйшымі, так? На жаль, там 30 тысяч чалавек скарыстаюцца праграмай, а для ўсіх астатніх кватэры падаражаюць на 200 тысяч. Але унутры самой кааліцыі няма па вельмі вялікай колькасці пытанняў ввогуле нейкай згоды. Першы ключ — гэта адна з тых рэчаў, дзе няма згоды ўвогуле. Бо
асяроддзе трэцяй дрогі, так, то бок вось ПСЛ, Польска 2050, яны супраць гэтай праграмы, бо ўважаюць яе, бо лічаць яе такой левацкай. Аднасоба з гэтым левыя таксама не хочуць гэтай праграмы. Бо яны, в прынцыпе, даволі рэзонна кажуць, што гэтая праграма, гэта будзе перакладванне грошай з дзяржаўнага бюджэту так у кішэні банкаў і дэвелапераў. Ось. Пры гэтым яны падтрымліваюць пастулат будовы дзяржаўных кватэр. Так. У справе абортаў ходзяць чуткі, што нібыта перад другім турам выбараў прыпіхнуць праз Сейм законапраект, які не здолелі прыняць год таму, то бок дэпеналізацыя памоцы пры аборцыі. Так, то бок калі вось, не ведаю, там партнёр жанчыны завёз яе ў абарцыйную клініку ў Чэхіі, так, па польскім заканадаўстве яму свеціць, здаецца, 3 гады, калі я не памыляюся. То бок, гэта злачынства. Так, вось, і гэта было адна з першых абяцанняў, каб скасаваць вось, прынамсі гэты закон. У іх не атрымалася тады. Вось, было такое памятнае галасаванне, дзе амаль што ўсе, не, здаецца, нават усе дэпутаты ПСЛ прагаласавалі супраць, і законапраект прапаў проста. Вось, пры дадзеным Сейме, які ёсць у дадзены момант, я не думаю, што яны рэалізуюць больш за 60% таго, што яны абяцалі. Окей. На жаль. Патрэбны новы Сейм. Калі вось гэтыя больш прагрэсіўныя пытанні рэалізаваць, то патрэбны новы Сейм дакладна. Што такое канал Zero? І хто такі Крzysztof Stanowski, які і зрабіў гэты канал, і зараз кандыдуе на прэзідэнта, ператварае выбары ў шоу. Хто гэта? Не, Крzysztof Stanowski – гэта такі вядомы польскі журналіст. Ён, перадусім, быў заўсёды спартыўным журналістам. Да 23-го года ён працаваў у ТВП, вось, у пісоўскім ТВП. Ён, насамрэч, даволі цесна звязаны з правам справядлівасцю. І, в прынцыпе, ён гэта нават не асабліва хавае. Калі вось паглядзець на тое, каго ён перадусім атакуе, так, то гэта заўсёды вось бок, вось гэта такі менш правы, скажем так. Вось. Пры гэтым да правы і справядлівасці звычайна так значна больш лагодна. Што там яшчэ было? Што такое канал Zero? Канал Zero. Якія погляды, кому я сімпатызую? Що ж такі правым? Так я разумею? Больш правым. У яго таксама там такі з ім працуе журналіст Мазурак, так? Вельмі знаны чалавек, вельмі ўплывовы журналіст з выразна правымі поглядамі заўсёды. Я памятаю, што прабачце, гадоў 5 таму, здаецца, была такая невялікая афера з Мазуркім звязаная, што у яго быў юбілей, здаецца, 60 гадоў яму было, ці нешта такое, ці там 50. Ось, і выцеклі ў сеть відэа, знятыя тэлефонам. Нехта падчас мерапрыемства, ён запрасіў шмат людзей, хадзіў і здымаў. І там былі палітыкі розных палітычных партый, якія абдымаліся, жартавалі, размаўлялі з сабой абсалютна нармальна так. Ось. І гэта паказала проста крывадушнасць гэтых палітыкаў. І вось яны разам удвох, так, вось. Дзякуй. Так, яны удвох ствараюць гэты канал, і ён выразна ўсё ж такі больш правы. Нават сам факт таго, што калі яны толькі стартавалі, то да іх адразу прыйшоў Анджэй Дуда. Ось, яны, у прынцыпе, стартанулі можна сказаць, з інтэрв'ю з Анджэем Дудай, ось, і адразу выстрелілі. То гэта таксама паказвае, дзе ў іх добрыя сувязі, дзе ў іх добрыя кантакты, бо запрасіць дзейнага прэзідэнта гэта вельмі сур'ёзна. Я скажу так, я тут крыху дадам бы сваё меркаванне. Мне падаецца, што яны ўсё ж такі намагаюцца зрабіць. Макс у нас, вось, каб вы ведалі, ён вялікі фанат Крzysztofa Stanowskiego. Так. Але ён робіць паспяховыя менавіта камерцыйныя медыа, у іх вялікія рэкламадаўцы, яны шмат зарабляюць, і для нас у пэўным сэнсе гэта такі прыклад, каб працаваць з тымі ж рэкламадаўцамі па шчырасці. Вось, мне падаецца, што яны ўсё ж такі намагаюцца рабіць нешта нейтральнае, быццам бы не ангажаванае, то бок яны спрабуюць крытыкаваць усіх,
Я бачу. Але, ну так, яны просто, мне падаецца, што нават праз тое, што там сам Становскі больш правы і журналісты збіраюць справамі поглядамі, то гэта неяк атрымліваецца больш натуральна. Але гэта толькі маё меркаванне. Бок яны хутчэй ўсё ж такі правыя, але яны больш правыя і яны гэта асабліва не хаваюць насамрэч. Але ну, на наша ацэнка персанальная, яна заўсёды таксама мы глядзім праз прызму сваіх уласных поглядаў, так? Таму вось гэтая аб'ектыўная аб'ектыўнасць, яна насамрэч проста не існуе. Вось. Так. Вось мне заўсёды пішуць, што я левака, я не разумею чаму. Так, мне заўсёды таксама пішуць, што я левака, пасля Макс пад вялікім уражаннем ад маіх поглядаў на тэмат міграцыі ці яшчэ чагосьці. Вось. Так было, так было. Я насамрэч яшчэ тая кансерва. Проста мне трэба лепш пазнаць. Ці працягнецца неяк сітуацыя з кватэры Карля Наўроцкага, напрыклад, нешта забароніць, напрыклад, беларусам прадаваць мешканне? Не, з таго, што я чуў, што здаецца, гэта Туск сказаў. Ось, магу тут памыляцца насамрэч, але што трэба апрацаваць нейкія прынцыпы, па якіх будзе лепш кантралявацца абарот гэтым камунальным жыллём. Так? Каб не можна было выкупіць кватэру за 10 000 злотых, так, і пасля яе перапрадаць там за 500 000. Это здаецца, адзінае, што на дадзены момант пайшло ў гэтым накірунку. Каб забаранілі беларусам, ой, не здаецца мне, што... Ну, гэта быў мой жарт, не забароніць. Так, ці будзе працяг сітуацыі з кватэры Наўроцкага. Гэта ўсё залежыць ад таго, ці ёсць яшчэ нешта ў гэтай справе. Бо калі чагосьці не будзе, то па шчырасці праз 2 тыдні ўжо ніхто асабліва не будзе памятаць пра гэта. Перад другім турам ўжо хутчэй за ўсё абсалютна большасць людзей забудзецца пра тое, што такая афера ўвогуле была. А шукаць кагосьці яшчэ? Хто яшчэ аджымаў кватэры? Ну, насамрэч, што цікава, Права і справядлівасць спрабавала пайсці ў контратаку, так, і яны пачалі выцягваць, што нібыта там у Адама Боднара, гэта міністр справядлівасці, так, міністр юстыцыі, што ў яго нешта там, што ёсць нейкая халупа на падляшшы ў Шымана Галоўні. Гэта, дарэчы, тая халупа, з якой бачна гародню. Пра што ён казаў у прыватнай легендарнай размове з Максам, ужывую, тварам у тварам. І, дарэчы, гэта не третья особа ў дзяржаве, як было напісана. Другая. Гэта другая особа ў дзяржаве. Так, бо фармальна маршал Сейму гэта другі чалавек у дзяржаве пасля прэзідэнта. Трэці пасля Бога. Яшчэ дадам сюды, што Магдалена Беет, ну, увогуле, мне падаецца, што гэтая кватэра ўзняла пытанне вось з больш старшымі людзьмі і з іх жыллём. І Магдалена Беет учора казала, што яна таксама ці збіраецца зрабіць нейкі законапраект. Дарэчы, так, гэта было файна. Яна сказала так, што яны прапануюць апрацаваць. Гэта не тое, каб я тут агітаваў за Магдалену Беет. Сур'ёзна. Я проста дзелімся з уражаннямі пасля сустрэчы. Яна сказала так, што яны збіраюцца працаваць прапанову, каб зрабіць нейкую сістэму апекі над старэйшымі людзьмі. Ну, пры гэтым гэта пытанне актуальнае, бо польскае грамадства старэе вельмі хутка, так, і колькасць пенсіянераў яна вельмі хутка расце. І што там будзе неяк так, каб пад залог, скажем так, кватэры дзяржава клапацілася пра гэтага чалавека, стваралася нейкая сістэма апекі, пры гэтым чалавек там не атрымлівае грошай. Там чалавек не атрымлівае грошай, яны неяк на нейкі там рахунак, то есть, ну, красі, там яна спрабавала распавесці тое, што павінна быць напісана на 200 сторонак, так, ну, законапраект, ось, кароткімі словамі. Красей нешта ў гэтым накірунку яны збіраюцца рабіць. Ось, каб не было вось такіх сітуацый, як гэта. Прынамсі, каб яны былі меншыя. Іхняя колькасць была меншая. Добра, дзякую яшчэ раз. І астатняе пытанне. Нас папрасілі паглядзець у будучыню Саламіра Мэнсона. Што з ім будзе да наступных выбараў? Даставай карты. Шкляная куля. Там. Ці можа ён дабіцца поспехаў АФД ў Германії? Ну, АФД мае крыху больш за 20%, наколькі я так памятаю, так. І ў Саламіра Мэнсона, вось, даслоўна, месяц таму было таксама там 20... Амаль. Ну, там 18, часам 21 нават і бачыў, здаецца. Ось, то бок, так, вельмі верагодна, ну, не только вельмі верагодна, але ёсць магчымасць, што папулярнасць канфедэрацыі вырасце да прыкладу такога ўзроўня. Перадусім, усіх сапраўды дастаў вось гэты попіс,
Таму на гэтым фоне, канечне, расце падтрымка трэцяй сілы. Трэцяй сілы ў дадзены момант гэта канфедэрацыя. Яна як партыя пратэсту. Асабліва чаму іх падтрымка сярод вельмі маладых людзей. Ну, там ёсць розныя нюансы, канечне, але маладыя людзі, наймалодшае пакаленне, яны вельмі часта ўспрымаюць гэтыя старыя партыі як нейкіх такіх дзядов, так, дзядовскія, як па-польску кажуць, якіх уже просто трэба выслаць на пенсію і даць дарогу маладым. Што тычыцца самой канфедэрацыі, дарэчы, здаецца, у апошнім выпуску, ці там перад апошнім, я там казаў, што у доўгай перспектыве ўвогуле цяжка можа быць існаваць такой партыі, якая склееная з двух розных лагераў. Так? З аднаго боку, гэта нацыяналісты, ультракансерватары, гэта Крzysztof Bosak, рух народовы называюцца, так? А з іншага боку партія Новая Надзея, з якой выводзіцца Славомір Менсон, гэта наштаткі Корвін-Мікке, яны за лібертарыянства. Так, то бок, увогуле вельмі верагодна можа здарыцца так, што будзе раскол, у тым сэнсе, што Славомір Менсон са ўзмоцненай пазіцыі пасля выбараў прэзідэнцкіх можа занадта пачаць цягнуць на сябе, яны паміж сабой пасварацца. Дарэчы, вельмі цікава, што Крzysztof Bosak увогуле амаль што не паказваецца нідзе апошнім часам. І Крzysztof Bosak у такім выпадку проста пойдзе ў Права і справядлівасць са сваімі нарадоўцамі, тым больш, што ім проста па порядак вельмі блізка. Так? А Славомір Менсон можа як самастойны палітык з самастойнай партыі існаваць далей. І да 20% без праблем. Вышэй малаверагодна. Окей, дзякуй за пытанне. Ці хоча нехта ўскочыць у апошні вагон і задаць апошняе пытанне? Можа, адбяруць партыю ў Валенцыі? Што вы думаеце? Ай, добрае пытанне. Дарэчы, так. Ведаеце, я думаю, што гэта была б такая вельмі атамная опцыя. Але што цікава, што менавіта ў партыі канфедэрацыі, якая выступае за падаткі, за тое, каб упросціць бюракратыю, так, увесь час здараюцца такія факапы. То бок яны не падалі ў вызначаным тэрміне справаздачу, напрыклад. Так? Ну, калі я не падам ПІТ, так, то мае тлумачэнні, што ў мяне профіль заўфана не спрацаваў, яны проста чыноўнікі пасмяюцца і выпішуць мне штраф на там 20 000 злотых, там ці нешта такое, так. А тут усё ж таки ты, ну, скажем так, ідзеш у вялікую палітыку, так, ты прэтэндуеш на тое, каб пасля 27-го года, бо яны на гэта лічаць, што пасля 27-го года яны будуць прынамсі часткай ураду, так. Ці, напрыклад, як яны ў справаздачу ўпісалі бутэльку водкі. Напрыклад, у справаздачу за выбарчую кампанію, па-першае, па кодексе выборчым нельга алкаголь упісваць, а яны яго ўпісалі, бутэльку водкі за 60 злотых. Гэта выглядае як дыверсія. Ці яны там, я ўжо не памятаю, пра што быў законапраект, але яны падалі законапраект, а там яго давялося ў Сейме перапісваць, бо там была памылка на памылцы. У сэнсе такім, ну, просто спартачылі, літаральна. Так, то бок, ну, ім трэба, каб сапраўды пайсці ў вялікую палітыку, ім трэба крыху пераглядзець свой падыход і крыху лепшых людзей, больш адказных, вызначыць на такія адказныя пасады, каб не было такіх праблемаў у будучыні. Добра, дзякуй вялікі за пытанне, дзякуй вялікі за дадатковае пытанне. Гэта ўсё. Мы і так ужо крыху овертайм. Па шчырасці, я вам усім кожнай і кожнаму вельмі ўдзячны, што вы прыйшлі. Вас так шмат. Сапраўды, калі мы сустрэліся на лоджі фабрычнай, я сказаў там, што там прыйдуць 3 чалавекі, ўжо будзе добра. І я сапраўды вам вельмі ўдзячны, вас прыйшло вельмі шмат, і пуць руляс. Дзякуй вам вялікі, нам вельмі прыемна, спадзяёмся, што вам спадабалася таксама. Можаце паапладаваць, калі так.